Таго ж дня Ісус, выйшаўшы з дому, сядзеў ля мора. І сабралася пры ім мноства людзей, так што ён, увайшоўшы ў лодку, сеў, а ўвесь натоўп стаяў на беразе. І прамаўляў ён да іх шмат у прыпавесцях, кажучы: «Вось выйшаў сейбет сеяць. І калі сеяў, адно зерне ўпала пры дарозе, і наляцелі птушкі і падзяўблі яго. Другое ж упала на камяністую зямлю, дзе не мела шмат зямлі, і зараз жа ўзышло, бо глеба была неглыбокая. Калі ж паднялося сонца, павяла, бо не мела карэння, і засохла. Трэцяе упала між церняў, і церні выраслі і заглушылі яго. Чацвёртае ж упала на добрую зямлю і дало плод. Адно 100, другое 60, а трэцяе 30. Хто мае вушы, хай слухае». І падышоўшы, вучні сказалі яму: «Чаму прамаўляеш да іх у прыпавесцях?» Ён, адказваючы, гаворыць ім: «Вам дадзена пазнаць тайны валадарства нябеснага, а ім гэта не дадзена. Бо таму, хто мае, дададзена будзе і памножыцца, каб меў шчодра. А ў таго, хто не мае, і тое, што мае, будзе аднята. Таму гавару ім у прыпавесцях, бо яны, гледзячы, не бачаць, і слухаючы, не чуюць ды не разумеюць. Так спаўняецца над імі прароцтва Ісаі, які кажа: «Слыхам пачуеце і не зразумееце, гледзячы будзеце глядзець і не ўбачыце. Бо сэрца гэтага народа атлусцела, і вушамі з цяжкасцю чуюць, і вочы свае заплюшчылі, каб часам вачамі не ўбачыць і вушамі не пачуць, каб сэрцам не зразумець, ды не навярнуцца, каб я аздаравіў іх». Дабраслаўлёныя ж вочы вашыя, бо бачаць, і вушы вашыя, бо чуюць. Сапраўды кажу вам, многія прарокі і справядлівыя прагнулі бачыць, што вы бачыце, і не бачылі, ды чуць, што вы чуеце, і не чулі. Вы ж слухайце наконт прыпавесці пра сейбіта. Да кожнага, хто слухае слова пра валадарства і не разумее, прыходзіць ліхі і выкрадае тое, што пасеяна ў сэрцы яго. Гэта той, у якога пры дарозе пасеяна. А ў каго пасеяна на камяністай зямлі, гэта той, хто слухае слова і адразу з радасцю прымае яго, але не мае кораня, таму зменны. І калі настане ўціск і пераследы за слова, адразу ж спакушаецца. А ў каго пасеяна між церняў, гэта той, хто слова слухае, але клопаты жыцця і панада багацця заглушаюць слова, і яно становіцца бясплодным. А ў каго ж на добрай зямлі пасеяна, гэта той, хто слова слухае і разумее і прыносіць плод, адзін у 100 разоў, другі ў 60, а іншы ў 30. Іншую прыпавесць прапанаваў ён ім, кажучы: «Падобнае валадарства нябеснае чалавеку, які пасеяў добрае насенне на сваёй раллі. Але калі людзі спалі, прыйшоў вораг яго і насеяў кукалю пасярод пшаніцы і пайшоў. І калі вырасла збожжа і дало плод, тады паказаўся і кукаль. А слугі, прыйшоўшы да гаспадара дому, сказалі яму: «Гаспадару, ці ж нядобрае насенне ты пасеяў на сваёй раллі? Адкуль жа ўзяўся кукаль?» А ён ім гаворыць: «Вораг чалавек гэта зрабіў». Слугі ж кажуць яму: «Хочаш, мы пойдзем і збярэм яго?» Але ён сказаў: «Не, каб часам, збіраючы кукаль, не выкаранілі з ім і пшаніцу. Дазвольце і аднаму, і другому расці да жніва. А ў час жніва скажу жняцам: збярыце раней кукаль і звяжыце ў пучкі, каб спаліць яго, а пшаніцу збярыце ў маё гумно». Іншую прыпавесць прапанаваў ён ім, кажучы: «Падобнае валадарства нябеснае да гарчычнага зярняці, якое, узяўшы, чалавек пасеяў на сваёй раллі. Яно з усіх зярнят найменшае, але калі вырасце, то большае за любую зеляніну і становіцца дрэвам, так што прылятаюць нябесныя птушкі і гняздуюцца на яго галінах. Іншую прыпавесць расказаў ім. Падобнае валадарства нябеснае да рошчыны, якую жанчына, узяўшы, умяшала ў тры меркі мукі, пакуль усё не закісла. Гэта ўсё расказваў Ісус многім людзям у прыпавесцях і без прыпавесцяў не гаварыў да іх, каб споўнілася тое, што было сказана прарокам, які казаў: «Адкрыю вусны мае ў прыпавесцях, выказваць буду тое, што было схавана ад стварэння свету». Потым, адпусціўшы людзей, Ісус увайшоў у дом, і прыйшлі да яго вучні яго, кажучы: «Растлумач нам прыпавесць пра кукаль на раллі». Ён, адказваючы, гаворыць ім: «Той, хто рассявае добрае насенне, ёсць Сын Чалавечы. Ралля — гэта свет. Добрае насенне — гэта сыны валадарства, а кукаль — сыны ліхога. А вораг, які пасеяў яго, гэта д'ябал. Жніво — канец свету, а жняцы — анёлы. І падобна таму, як збіраюць кукаль і паляць агнём, так будзе пры канцы свету. Пашле Сын Чалавечы анёлаў сваіх, і яны збяруць з валадарства яго ўсе згаршэнні і тых, што чыняць беззаконне, і ўкінуць іх у печ вогненную. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў. Тады справядлівыя будуць яснець, як сонца ў валадарстве Айца свайго. Хто мае вушы, хай слухае». Падобна валадарства нябеснае да скарба, схаванага ў зямлі, які ўтойвае чалавек, што знайшоў яго, і ў радасці ад гэтага ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе тую зямлю. Таксама падобнае валадарства нябеснае да чалавека-купца, які шукае прыгожыя перлы. Ён, знайшоўшы адну каштоўную перліну, пайшоў, прадаў усё, што меў, і купіў яе. Падобнае таксама валадарства нябеснае да нерату, што быў закінуты ў мора ды сабраў рыбу ўсялякага роду. Калі ён поўны, дык выцягнуўшы яго на бераг ды сеўшы, добрае адбіраюць у посуд, а благое прэч адкідаюць. Так будзе пры канцы свету. Выйдуць анёлы і вылучаць благіх спасярод справядлівых, ды ўкінуць іх у печ вогненную. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў. Ці зразумелі вы ўсё гэта? Яны кажуць яму: «Так, Госпадзе». А ён ім гаворыць: «Таму кожны кніжнік, навучаны пра валадарства нябеснае, падобны да чалавека гаспадара дома, які выносіць са скарбніцы сваёй новае і старое». І сталася, калі скончыў Ісус гэтыя прыпавесці, пайшоў адтуль. І прыйшоўшы ў бацькаўшчыну сваю, навучаў у сінагозе іх, а яны дзівіліся і казалі: «Адкуль жа ў яго гэтая мудрасць і моц? Ці ж гэта не сын цесляра? Ці ж маці яго не завуць Марыяй, а братоў яго Якубам і Язэтам, Сімонам і Юдай? А сёстры яго ці ж не ўсе знаходзяцца сярод нас? Скуль жа яму гэта ўсё?» Ды блюзнілі супраць яго. А Ісус сказаў ім: «Няма прарока без пашаны, хіба толькі ў бацькаўшчыне і ў доме сваім». І не ўчыніў там многіх цудаў з-за няверства іх.